Ну а у нас на відэасувязі знаходзіцца Павел Латушка, кіраўнік народнага антыкрызіснага ўпраўлення. Вечар добры вам. Вечер. Так, спадар Павел, я пачытаў, што учора вы напярэдадні самміта заявілі пра тое, што поставілі такое пытанне перад удзельнікамі гэтага самміта. Ці будзе гэты выбар новай Еўропы заснаваны на каштоўнасцях, ці мы зноў сутыкнемся з падыходам business as usual. І вот з таго, што мы ведаем на дадзены момант, спадар Павел, як вы бачыце, Еўропа ідзе больш прагматычны рэалпалітык, ці сапраўды гатовая змагацца, у тым ліку і вайскова, за свае каштоўнасці? Ну, гэта хутчэй датычылася той стратэгіі, якую зараз рэалізуюць Злучаныя Штаты Амерыкі ў кантэксце падтрымкі ці не падтрымкі Украіны, ці прымушэння Украіны да перамоваў з Масквой, калі мы кажам пра тое, што галоўным стала прыярытэтам дамовіцца аб міры, але неважна якім коштам, коштам Украіны, коштам каштоўнасцяў. Для нас таксама гэта з'яўляецца вельмі важным пытаннем, стратэгічна важным пытаннем, таму падчас усіх сустрэч, якія я праводжу апошнім часам з еўрапейскімі палітыкамі. Сёння у меня была сустрэча з генеральным дырэктарам МЗС Ірландыі, быў самміт, сустрэча палітычных дырэктароў МЗС Еўрапейскага саюза ў Варшаве. Я даводзіў тэзіс, што калі вы кажаце пра стварэнне стратэгіі бяспекі для Еўропы, у гэтай стратэгіі бяспекі для Еўропы вельмі важна прадугледзець будучую дэмакратычную Беларусь і як дамагчыся гэтай мэты. Мы рэалісты разумеем, што магчыма гэта заўтра немагчыма зрабіць так вось ад-хок, каб прачнуліся і гэта атрымалася. Але калі не закладваць стратэгічныя накірункі і дзеянні, адпаведны рэсурс пад гэта, то мы ніколі не дасягнем гэтай мэты. І гэта выклік, перадусім для нас, для беларусаў, але гэта выклік і для Еўропы. Мы кажам пра тое, што вельмі слушна сказаў прэзідэнт Украіны Владзімір Зеленскі падчас Мюнхенскай канферэнцыі па пытаннях бяспекі. Калі ён сказаў, што мяжа бяспечная Еўропы павінна праходзіць па ўсходняй мяжы Беларусі. Ён пералічвае, зразумела, Балтыку, балтыйскія краіны, Фінляндыю, Украіну, але ён узгадвае Беларусь і ўсходнюю мяжу. Ёсць праблема, звязаная з наступствамі, якія сёння ўжо адчувае Еўропа. Гэта рызыкі, гэта ўжо выклікі, якія існуюць на тэрыторыі Еўропы ў сувязі з вайной, якую вядзе Расія пры падтрымцы рэжыму Лукашэнкі. І ёсць прычыны. Прычынай гэтых наступстваў з'яўляецца прарасійскі рэжым Лукашэнкі. І калі не ўздзейнічаць на гэты рэжым, калі не падтрымліваць беларускае грамадства, антываенная, дэмакратычна ў большасці арыентаваная, праеўрапейская арыентаваная, пашыраць гэтыя настроі, то гэта, значыцца, можа прывесці да той сітуацыі, пра якую казаў, напрыклад, учора і прэзідэнт Францыі Макрон, што за некалькі гадоў сапраўды можа адбыцца вайна, і ў тым ліку з тэрыторыі Беларусі ў адносінах да Еўропы. Таму сёння давайце укладваць сродкі, рэсурсы, ідэалогію, падтрымку ў інфармацыю, незалежныя СМІ, у незалежных блогераў, у падтрымку альтэрнатыўных інстытутаў палітычных, у падтрымку грамадзянскіх ініцыятыў, не закрываць межы для беларусаў. Вельмі важна працаваць над асяроддзям прадэмакратычным, вольным асяроддзям унутры Беларусі. Бо тады беларусы будуць той часткай, калі хочаце, абароны Еўропы. Вось гэтае разуменне вельмі важна сёння, менавіта ў гэтыя дні для нас, для дэмакратычных інстытутаў, даносіць усім нашым еўрапейскім партнёрам. Спадар Павел, зараз мы вернемся да гэтага, якім чынам мы, беларусы, так можам уплываць так на гэтую сітуацыю, каб палепшыць перспектывы для нашай краіны ў будучыні, бо пакуль што тое, што даходзіць ад нас з Брусэля, гэта вот заява Туска, кіраўніка прэм'ера Польшчы пра тое, так, што трэба павялічыць вайсковы кантынгент войскаў краін Еўразвязу і НАТО на польска-беларускай мяжы. Зараз я таксама папрашу калегаў выпусціць, мы запісалі каментар ад кіраўніка Літвы Гінтаса Наўседа датычна ядравага парасону, так, які таксама мае абараніць вось гэты ўсходні фланг. І зараз паслухаем тады гэтае выказванне і вы, калі ласка, пракаментуйце, што гэта значыць для нашай бяспекі. Калі ласка. Nuclear umbrella
Ядравы прасон можа быць вельмі сур'ёзным стрымальным фактарам для Расіі. Нам вельмі важна выкарыстаць і гэтую магчымасць для павышэння нашай агульнай бяспекі, асабліва на ўсходнім флангу, бо менавіта ён стварае для нас самыя моцныя пагрозы. Я выказваў гэтую ідэю і не раз сканцэнтравацца на ўсходнім флангу. Менавіта адтуль ажыццяўляюцца і гібрыдныя атакі і разнастайныя дыверсіі супраць крытычнай інфраструктуры, уключаючы нелегальную міграцыю. І вы ўсе ведаеце, што зусім не проста мець агульную мяжу з такімі агрэсіўнымі дзяржавамі, як Беларусь ці Расійская Федэрацыя. Так, такім чынам, ядравая зброя расійскага паходжання знаходзіцца, магчыма знаходзіцца, так, мы яшчэ не ведаем, у Беларусі, і магчыма, паводле гэтых рашэнняў саміта, таксама допуск, так, да гэтай зброі будуць мець краіны развязу, тым ліку суседзі нашай краіны, і пры гэтым яшчэ большы вайсковы кантынгент, так, і так, там, дзе ўжо равы і кракадзілаў толькі няма на мяжы польска-беларускай. Гэта ж большая эскалацыя, спадар Павел. Ну, давайте не здзіўляцца гэтай нарацыі, якую кажуць і прэзідэнт Літвы, і прэм'ер-міністр Польшы. Што ж тут дзіўнага, калі Лукашенко стаў часткаю расійскай імперскай пагрозы у адносінах да Украіны і рэалізуе канкрэтныя дзеянні, каб правакаваць сітуацыю на межах Польшы, Літвы, Латвіі, Еўрапейскага Саюза, калі ён прадставіў тэрыторыю Беларусі для агрэсіі супраць Украіны, чаму мы павінны здзіўляцца, што такія ацэнкі ідуць з Варшавы ці з Вільні? Тут нічога дзіўнага няма. Гэта рэальная сітуацыя. Пытанне ў тым, што менавіта Лукашенко давёў да гэтай сітуацыі, і ён фактычна стварыў гэтую падставу так ацэньваць Беларусь. Я магу паказаць гэты апошні цвік, які забіў Лукашенко у фактычна наш суверэнітэт і незалежнасць. Гэта так званая дамова паміж Расійскай Федэрацыяй і Рэспублікай Беларусь аб гарантыях бяспецы ў рамках саюзнай дзяржавы. І там ёсць таксама артыкул 5, як артыкул 5 в статуце НАТО, які прадугледжвае магчымасць разгортвання расійскіх войскаў і расійскіх ваенных аб'ектаў на тэрыторыі Беларусі практычна без абмежаванняў. Тут нават не кажется, што, як у двухбаковых дамовах, што Беларусь, напрыклад, можа ў Смаленскай вобласці разгарнуць свае ваенныя аб'екты ці войскі. Тут кажется ў аднабаковым парадку. Толькі Расійская Федэрацыя можа гэта зрабіць. Таму на гэта рэагуюць нашы заходнія суседзі. Што мы павінны прапанаваць еўрапейцам у гэтым кантэксце? І я паўтараюся яшчэ. Трэба адрозніваць беларускае грамадства ад расійскага грамадства. Расійскае грамадства праваеннае, беларускае грамадства антываеннае. Беларускае грамадства не хоча дыктатару Лукашэнкі, на жаль, не мае зараз інструментаў, каб яго скінуць, а ў Расіі большасць падтрымлівае Пуціна. Так вось, нам важна сёння захаваць прадэмакратычныя, прадзяржаўныя настроі у беларусаў унутры краіны. І тут трэба крэатыўныя інструменты, але і класічныя інструменты, такія як інфармацыя. Я вельмі часта кажу сваім партнёрам па еўрапейскаму звязу: добра, купіце нам F-35. Сёння я сказаў ірландскаму суразмоўцу, казаў гэта і палякам, все здзіўлена на мяне глядзяць, шведскаму амбасадару: што вы прапаноўваеце? Я кажу, зразумела, вы не купіце беларускім дэмакратычным сілам F-35. Гэта жарт, але выдаткоўвайце гэтыя сродкі на падтрымку незалежных СМІ, блогераў, на адукацыйныя праграмы, на падтрымку нацыянальнай культуры, на тое, каб не закрываць мяжу для грамадзян Беларусі, каб забяспечваць камунікацыю, бо абараніць незалежнасць зможа толькі беларускі народ. Калі мы згубім беларускі народ у гэтай прапагандысцкай вайне Расіі і прарасійскага рэжыму Лукашэнкі, тады мы можам страціць і нашу дзяржаву ў выніку. Вось вы працытавалі гэтую дамову аб вайсковых гарантыяў Расіі для Беларусі, а сёння ж таксама кіраўніку краіны Александру Лукашэнку запрапанавалі пабудаваць сумесна з Расіяй завод аб вытворчасці беспілотнікаў. І пакуль выглядае сітуацыя такім чынам, што Еўропа не можа выпрацаваць гэтага стаўлення да Беларусі, да праблематыкі Беларусі, цяжка гэта зрабіць нават для Украіны. А Расія тым часам памячае максімальна эту сваю тэрыторыю ў Беларусь. Спачатку гэта дамова, цяпер там будуць уже і сумесныя прадпрыемствы вайсковыя. І з кожным такім крокам это ж будзе нашмат цяжэй пасля адрываць нашу краіну ад Расіі. Ці гэта бачыць у Еўропе? І ці нагу гэта бачыць праблемай, скажам так, у Еўропе, ці Украіна проста все затмевае?
Не пагажуся з вами, што Еўропа не мае стаўлення да таго, што адбываецца ў Беларусі. Мы маем вельмі моцную адназначную пазіцыю Еўрапейскага саюза ў падтрыманні дэмакратычных зменаў у нашай краіне. У тым ліку ў сувязі з спыненнем фінансавай падтрымкі дэмакратычнаму руху Беларусі з боку Злучаных Штатаў Амерыкі, Еўропа вельмі актыўна ўключылася ў абмеркаванне магчымасці падтрымання грамадзянскіх ініцыятываў, праваабарончых арганізацый, незалежных СМІ і блогераў. І гэта вельмі важна. Важно, што, конечно, будзе ў выніку. Бо сёння, ну, прабачце, Еўропа не можа выкарыстаць вайсковыя інструменты. Якім чынам яна можа адрэагаваць? Што? Накіраваць армію, польскае войска ці літвоўскае войска ў Беларусь змясціць рэжым Лукашэнкі? Давайте будзем рэалістамі. Яны не плануюць і не будуць гэтага рабіць. Гэта расказвае лукашэнкаўская прапаганда. І з гэтага трэба менавіта і зыходзіць. Калі мы кажам пра дроны, якія плануе вытворчасць арганізаваць Лукашенко разам з рускімі, то гэта таксама пытанне да нас, да беларусаў. Бо зараз Еўрапейскі саюз увогуле змяніў падыход да санкцый у адносінах да вайскова-прамысловага комплексу ў Беларусі. Апошнім рашэннем у 16-м санкцыйным пакеце прадугледжаны падставы для ўвядзення санкцый у адносінах да ўсяго беларускага вайскова-прамысловага комплекса, уже незалежна ад сувязі з вайной і з Расійскай Федэрацыяй. Так вось, калі мы працуем на вайну унутры Беларусі, тады мы не здзіўляемся, чаму санкцыі ўводзяцца. Калі будзе створана вытворчасць дронаў, і гэта адназначна кажа намеснік кіраўніка адміністрацыі прэзідэнта Расіі, што гэта будуць дроны накіраваны нібы на бяспеку, а гэта будуць ударныя дроны, то гэта становіцца таксама мішэнню для патэнцыйных удараў для Украіны. Я не хацеў бы ніколі, каб да гэтага дайшло, але кожны з беларусаў павінен разумець, што гэтая палітыка Лукашэнкі, ядерная зброя, пабудова дронных прадпрыемстваў на тэрыторыі Беларусі, гэта стварэнне дадатковых мішэняў па нашых гарадах. І Лукашенко нясе за гэту персанальную адказнасць. Ну, зразумела, калі ў кагосьці ёсць выбар не падпісваць кантракты на працу ў такіх прадпрыемствах, то не падпісвайце. Гэта важна таксама займаць, кожны можа займаць гэтую пазіцыю. Ну, але не чакаць, што танкі «Леапард» прыйдуць у Беларусь і выкінуць Лукашенко з палаца. Гэтага не будзе. Гэта ніколі не было і не будзе стратэгіяй НАТО ці Еўрапейскага саюза. Так, ну, дзеля справядлівасці рэгулярна прыходзяць паведамленні, што з таго ці іншага вайсковага прадпрыемства ці прадпрыемства, которое працуе на расійскую абаронку, рэпрэсуюцца работнікі, так, якія, магчыма, дзеляцца, ці то дзеляцца нейкай інфармацыяй, ці то нейкае сваё стаўленне да гэтага выказваюць. Спадар Павел, вось вы кажаце, што Еўразвяз, і сёння все кажуць пра Еўразвяз, вот што ён скажа ў адказ на тое, што робяць Злучаныя Штаты, перамаўляецца з Масквой. Еўразвяз размаўляе з беларускім грамадствам, размаўляе з вамі, з дэмакратамі, так, з медыйшчыкамі, каб больш медаў, там, блогераў іх і так далей. Але не размаўляе з кіраўніцтвам краіны, з Беларусю, так, то бок зменаў праз гэта не адбываецца. А Злучаныя Штаты размаўляюць і маюць пэўны вынік, там, 3 закладнікаў палітвязняў вывезлі, так, у выніку гэтых таемных перамоваў прадстаўніка Дзярждэпа. Тут Злучаныя Штаты, палітыка Злучаных Штатаў і датычна Лукашенко, і палітыка Еўразвяза, яна ўжо цяпер дакладна адрозная. Ці вы назіраеце вот за гэтым вашынгтонскім трэкам, да, вашынгтонскай лініяй перамоўнай, тут уже чуткі пра тое, што вось санкцыі здымаем в абмен, так, на, і выпускаем палітвязню, пра Беларусь калій, так, магчымае супрацоўніцтва. Ці можа все-таки варта ў розныя кошыкі класці яйка беларускім дэмакратам, а не спадзявацца толькі на Еўропу, але таксама можа і з Трампам штосьці атрымаецца дамовіцца? Ну, па-першае, гэты же дыалог ідзе, і Сміт прыехаў у Мінск, і адбылося вызваленне менавіта таму, што ёсць моцны ціск на рэжым Лукашенко. Давайте не ствараць тут нейкіх ілюзорных гісторый, што Лукашенко вырашыў быць такім добренькім і вызваліць людзей, таму што яму так захацелася. Ён жа сустрэўся і папрасіў, наколькі я ведаю, гэтую сустрэчу з амерыканскімі прадстаўнікамі, менавіта ён, таму што на яго вельмі моцны ціск санкцыйны, у тым ліку з боку Злучаных Штатаў Амерыкі, на калійны ўднаенні, на пастаўку, на фінансавыя інструменты, аплаты гандлёвых аперацый. Мы бачым, што паменшыўся экспорт беларускі за студзень на 11,5%, у прамысловасці мінус 15%. Але з іншага боку, давайте будзем рэалістамі. Ці мы сёння сапраўды верым у тое, што Лукашенко можа адысці, адпаўсці, як заўгодна можете прыводзіць тэрміналогію, ад Расійскай Федэрацыі? Я не веру ў гэта, нават не на 1%.
Бо Лукашенко падпісвае вось менавіта такія дамовы, якія яго ўжо ланцугамі прыкоўваюць к Крамлю. Прыкоўваюць, і гэта вынік яго палітыкі. Бо ён у 20-м годзе замест таго, каб падзяліцца ўладай з беларускім народам, нават спрабуючы захаваць сваю ўладу, якую ён там мае, ці ў частцы мог бы мець, ён вырашыў падзяліцца з Расійскай Федэрацыяй. Менавіта ён прыняў рашэнне ў 2022 годзе прадставіць тэрыторыю Беларусі для агрэсіі. І ў сувязі з гэтым ён працягвае рэпрэсію ў Беларусі. І ў выніку гэтага ёсць рэакцыя Захада. Лукашенко дакладна ведае, як змяніць палітыку Еўропы адносных да яго. А мы нібы пытаемся пераканаць саміх сябе, дэмакратычныя інстытуты, дэмакратычныя сілы, каб мы пайшлі пераконваць Лукашэнку змяніць яго ж палітыку. Калі ён хоча мець незалежную Беларусь, калі ён хоча быць незалежным у знешняй вайсковай палітыцы. Па-першае, ён не падпісвае такіх дамоў, ён спыняе рэпрэсіі, ён вызваляе палітзняволеных, і яму тады адчыняюцца дзверы ў Еўропу. Ну ён жа гэтага не робіць. Давайце спытаемся, чаму ён гэтага не робіць. Бо ён ментальна прарасійскі чалавек, ён ментальны саюзнік Расійскай Федэрацыі. Гэта той чалавек, для якога ўлада з'яўляецца галоўным. Нават адміністраванне Беларусю для яго дастаткова. Ён згубіў інструменты незалежнасці ў знешняй палітыкі, у вайсковай палітыцы. Ён нават ад гэта адмаўляецца. Але адміністратарам яго задавальняе быць да апошніх дзён свайго жыцця. Таму інвеставаць трэба ў беларускае грамадства, а не ў кантакты з Лукашэнкам. Гэтая тактыка ні да чога не прывядзе, бо ён атрымае з Крамля па руках у той момант, калі ён перакрочыць хоць нейкую чырвоную лінію. А вызваляць палітзняволеных ён будзе, калі будзе моцны ціск. І калі адбудзецца вызваленне за адмену ці прыпыненне амерыканскіх санкцый, то менавіта таму, што ёсць санкцыі, на якія мы працуем, на якія мы пераконваем партнёраў, цісніце на яго больш, каб яму забалела так моцна, што ён быў вымушаны гэта зрабіць. А проста так з раніцы стаць добренькім дзедушкам не атрымаецца. Ён не такі чалавек. Дзякую вялікі за размову. Павел Латушка, кіраўнік Народнага антыкрызіснага ўпраўлення, быў з намі на відэасувязі.